Всім, хто спить, добраніч, всім, хто там проснувся і у день это глядит, доброго дня, хвала Христу. Страшно не хотелось мне его записывать, потому что, по-перше, уже поздно, по-друге, уже там і різні інші справи. Але паколькі абяцаў, што будуць яны больш-менш рэгулярна выходзіць, і што ў пятніцу будзе такі пра адносіны больш влог. І так ввогуле пасля падумаў, што можа быць не толькі пра адносіны, пра розныя такія рэчы, которые можа не звязаныя да канца з верай і з такой штодзённасцю, то вырашыў, што ўсё-такі там блогу быць. І так яго назваў трохі так загадкава. Больш пытанняў, там мора пытанняў. Ось. І класна будзе, калі вы будзеце нейкія свае пытанні пакідаць. Я, калі змагу на іх адказаць, буду старацца на іх адказаць. Калі я не змогу, буду пытацца людзей, которые, напэўна, змогуць это зрабіць. Ось. І будзем шукаць адказы. А сёння я хацеў пагаварыць пра такую цікавую рэч, которая, я думаю, кожнага з нас больш ці менш датычыць. Мы так бываем створаны, што хочам заўсёды некага любіць, хочам, каб нехта нас любіў, хочам быць прынятымі, хочам прымаць таксама кагосьці. Вельмі часта ў адносінах, я пра это ўжо гаварыў ў мінулую пятніцу, ці позамінулую, у адносінах ёсць так, што чалавек можа перавесці вось это адносіны з асобы, з любові да асобы, з нейкае кахання на абстракцыю. То есть для яго будзе радасцю, так што ён проста можа любіць сябе, адкрывае, што умее любіць, адкрывае, што хоча, каб яго любілі. Это важна, это здорава. Але тут ёсць такая небяспека. І вось вельмі часта можа у дзяўчат это больш здараецца, што ім здаецца, што калі адзін будзе даваць любоў, то другі ўжо не мусіць. То есть вот хопіць, што я буду любіць, і калі-небудзь можа ён дарасце да таго, каб мне адказаць узаемнасцю. І гэта памылка, мои дарагі, таму што калі ўвесь час будзеш даваць, і ўвесь час будзеш гарэць, а не будзеш прымаць, не будзеш мець рэсурса, то вельмі хутка ўсё скончыцца, што выпалішся. І твае сілы выпаляцца. Сёння я хацеў пра іншае пагаварыць. Пра тое, што нас часамі падштурхоўвае вось да такой паставы, не толькі ў адносінах там хлопец-дзяўчына, але ўвогуле ў жыцці, каб мы шукалі кагосьці, хто будзе там намі захапляцца, каб мы шукалі кагосьці, каго можам любіць, каб мы шукалі ўвогуле кагосьці, хто запоўніць нас нейкую пустэчу. Но прычынай з'яўляецца сама пустэча. Вельмі часта самотнасць. Самотнасць – это добро ці зло? Як думаеце? А вось все залежыць ад того, як паставім пытанне. Потому што калі самотнасць – это як прастора, которую я перажываю сваю сёння разам з Богом, заўважаючы другого чалавека, калі я сябе сам прымаю, то мне з сабой добра. І гэта цікава, што ў кляштары монах ад слова монус, то есть адзін. То есть ты можаш мець суперсупольнасць, нейкія там супер душпастарскія справы, а заўсёды будзе такая сфера, дзе ты будзеш сам. І з Богом, то бок ты перад Богом будзеш сам. То есть ты з сабой будзеш сам, перад ім будзеш сам, нейкай той дзейнасці таксама будзеш сам часамі. То есть это монус, это перажываецца. Думаю, што ў сям'і можа не так перажываецца, хаця таксама па асведчанням некаторых людзей, што яны все-таки не маюць у сям'і такого дасканалага 100% зразумення, таму што мы ўсе мы розныя. І кожны з нас перажывае такі моманты самотнасці. Пытанне толькі, як іх перажываеш, ці это твой злейшы вораг і хочаш іх заглушыць. Ніколі не задавалі пытанне, чаму вельмі часта, калі чалавек прыходзіць да хаты, адразу включае там тэлевізор, радыё, там каб это ўсё іграла, там слухаўкі накладае, ім цяжка застацца з самім сабой, пачуць, што ў нас робіцца. Там вельмі часта мы ведаем, што там, і не хочам да этого вяртацца. Ось, а з другого боку таксама
Самотнасць крэатыўная рэч, дапамагае нам раскрываць сябе, дапамагае разумець некаторыя рэчы, бо каб нешта зразумець, часамі патрэбен час, каб мы там это ўсё расклалі па паліцах, ці проста адпачылі, каб нам з сабой было добра. І тут шмат звязана з таго, ці мы умеем сябе прымаць, ці маем у сабе гармонію з самім сабой. Калі там, конечно, сядзяць розныя грахі, калі там сядзіць нейкі талатайства, нас нішчыць. Мы будзем старацца выглядаць лепшымі, чым мы ёсць, і праблема ў тым, што на людзях гэта зможам зрабіць, а самі сабой, в прынцыпе, не зможам. І застаецца альбо сябе прыняць такім, якім ты ёсць, навучыцца любіць і змяняцца, каб это талатайства было менш, ці граць добрую маску, добрую твар да дрэннай гульні, такі покерфейс рабіць. Вось. І думаю, што нешта ёсць на рэчы. Нешта сапраўды ёсць на рэчы. Тому, мае дарагія, першае пытанне, Воля, як ты адносішся да самотнасці? Ці это твой вораг, ты пазбягаеш, страшна уцякаеш ад яе? Ці ўсё-такі умееш цешыцца прысутнасцю сябе ў сваім жыцці, прымаеш сябе, прымаеш свае думкі, нейкі пытанні, ці умееш у цішыні пабыць з Богам сам на сам? Першая рэч. Другая рэч. Ці ты адносіны, которые будуеш, яны будуюцца на сапраўды прагненні любіць і быць з гэтымі канкрэтнымі людзьмі. Ці ты проста шукаеш спосаба, каб запоўніць ту пустку, которая ўнутры нас. Это стыдацца не трэба, бо кожны задумае ў жыцці, прынамсі раз так рэагаваў, што спрабаваў нейкімі адносінамі запоўніць пустку, которая ў нас. Праблема ў тым, што мы этой пусткай не запоўнім. Таму што адносіны яны для сапраўдных асобаў, для жывых людзей, а не для статыстаў, которые будуць запаўняць нейкія дэкарацыі ў нашым жыцці, каб нам было цікавей, каб фільм лепей атрымаўся. Усім жадаю добрага ночы, добрай дня добрага і іншых такіх гадзін. Самае галоўнае, каб вы перажывалі самотнасць, але ніколі самотны не былі.